Доброе здоровье вам, дорогие сябры. Вось гуляю і вырашыла выйсці на некалькі хвілін і з вами падзяліцца сваім настроем. Сёння цудоўны дзень. Плюс прайшла, вось паглядзела ўсё, слухалася ў гукі вёскі. І вот думаю, калі я шчаслівая была, ці тады, калі працавала і на пенсіі была, і грошы было многа. І была такая жанчына, я свята, бабуля свята. Ведаеце, з унукамі сустракаліся, грошы былі вальнейшыя. Ну і неяк, канешне, перад сыходам на пенсію думалі пра тое, як будзем жыць далей. Нешта сабе сабралі з грошай. Ну, а пасля вось сядзім у пакоі, у пакойчыках сваіх у кватэры на 8-м паверсе. І немагчыма, вырашылі з мужам, так больш жыць. Трэба нешта мяняць. І памянялі. Не бойцеся, сябры. Вельмі важна, калі ты стаў вольным, калі ты на пенсіі, нешта ў сваім жыцці памяняць. І вось калі мы тут набылі гэтую хатку, то наша жыццё ператварылася ў нейкае казачнае такое состояние, что мы увесь час вот радуемся. Ведаеце, раней пайшлі адначасова з ім на пенсію. Усё нейкія прыціркі пачаліся, нейкае ўсё такое. Ну, а тут не хочацца, нават калі бачыш недахопы нейкія адзін в аднаго, не хочацца на іх канцэнтрыраваць сваю ўвагу і жывеш сабе в асалоду. Ведаеце, тут яшчэ такое спрыяльнае надвор'е, такія вакол людзі. Можа, я такі чалавек, што я ва ўсім стараюся бачыць толькі станоўчае, толькі плюсы. І вось на днях хадзіла да сваіх суседзяў на вячоркі. Мы часта так, яны да нас прыходзяць. Я за што ім вельмі ўдзячна, яны вельмі ўважлівыя, маладзейшыя за нас намнога, звяртаюць увагу на наш узрост, такія паважлівыя людзі. І вось я да суседзяў зайшла, і такі ў іх цудоўны настрой. І суседка мая, гэта яна ва ўсім бача станоўча, яна кідаецца так людзям на дапамогу. І вось яе гаспадар, такі самавіты чалавек, маўклівы. І вось, але яго рухі, яго там нейкія рэдкія словы выдаюць таксама яго духоўны і душэўны стан. І з другога боку суседка прыязджае часам з горада, то прыбегае на некалькі хвілін, але калі яны ж прыедуць сюды, самі разумееце, у вёсцы зямля, трэба працаваць, калі гэта вясна, калі гэта летам. А нам зараз асабліва працы вялікай няма, таму вот найчасцей так праводзім час на прыродзе, калі ёсць вольны час. Яшчэ калі там сяджу у хаце, так магу і панчошкі нейкія павязаць, нейкія коврыкі паплесці са старых рэчываў рэжу. Я гэтым рэжу на нітачкі, шнурочкі. Люблю я гэтым займацца, вось вязаннем. Але гэта толькі зімою. А цяпер вось раблю такія свае асаблівыя справаздачы, дзялюся з вамі сваімі разважаннямі. Дзеці не кідаюць нас па-за ўвагай. Ведаеце, вельмі часта прыязджаюць у госці, да сябе клічуць. І цяпер я вельмі заклапочаная тым, вось заўсёды напрыканцы года мы збіраемся разам. Якія сюрпрызы мне ім усім прыдумаць. Сякія такія думкі ёсць. Ёсць думкі. Учора расказала аб іх гаспадару свайму. Ён у родзе мяне падтрымаў. У нас такая традыцыя, што мы заўсёды на Новы год прыязджалі да дзяцей увечары, падарункі раздавалі. Мы такія ўжо дзядуля з бабуляй нешта прыдумаем, перапранаемся. Магчыма, гэта і не для дзяцей, але гэта ўжо так для саміх сябе. Так цікава глядзець, як дзеткі маленькія назіраюць за табой, калі ты нешта вот такое вычвараеш. І памятаеш усё да дробязяў, як маленькі ўнучак пазнаў там у нейкай,
пераапранутай жанчыне бабулю і крычыць: гэта ж бабуля, а ну ўсе бабуля, бабуля. Ну, ведаеце, гэтыя дзівоцтвы мы ўжо вырашылі ў гэтым годзе закончыць, таму што мы на Новы год не хочам нікуды выязджаць адсюль. Ужо аздобілі сабе хатку, дзеці прывезлі агеньчыкі такія цудоўныя, і вось мы ўжо вырашылі тут застацца. Ну, але традыцыя ёсць традыцыя. І вось мы ўсё ж такі збіраемся ўсе сабрацца некалі ў берасці. Ну, на днях да Новага года яшчэ збяромся, і вось над гэтым сюрпрызам мы з мужам думаем. Ну, а цяпер, што ж, дарагія сябры, карацей кажучы, калі ёсць магчымасць у каго, няхай вашы мары ператвараюцца ў рэальнае жыццё. У вёсках столькі хат, капейкі каштуюць. Купіў і прыязджай сюды на лета. Вось у мяне сяброўка расказвае, што ў іх вёску нават з Санкт-Петербурга прыязджаюць людзі. Прыязджаюць на Вялікдзень, топяць печ, пякуць пірагі і ўсё. А мы ж вось тут, побач, ведаеце, у горадзе ты ператвараешся ў расліну. Няма ніякіх пачуццяў, няма ніякага настрою. Увесь час тэлефануеш дзяцям. Сяброўкі вот бывае так, што скардзяцца, што то нявестка не тэлефануе, то сын. А тут я занятая сваімі справамі. Я ведаю, што працуюць у школе, працуюць на вытворчасці. Ім няма калі. Яшчэ дзеці. Я ўвесь час, яны ведаюць, што я іх падстрахую. І калі ў іх, не дай Бог што, я тут кіну ўсё і да іх прыеду. Яны ў гэтым перакананыя. І я перакананая ў тым, што мае дзеці мяне любяць і хочуць, каб маё вось шчасце было вольным, было такім, як мы пажадаем. І я вельмі ўдзячна ім за гэтую падтрымку. І таму вось няма такіх скарг, што тыднямі не тэлефануюць. Я, канешне, магу патэлефанаваць, але я ведаю, што ёсць расклад, працуе чалавек па званку у школе, і я не магу ў любы час, а ўвечары калі, то там то сшыткі, то чытанкі, то дзеці ўласныя ўрокі трэба парабіць. Якая можа быць крыўда на дзяцей? Мы сёння павінны быць для сваіх дзяцей такім моцным тылам, моцнай падтрымкай. Трэба вучыцца, выслухаць унукаў, нават і дзяцей паслухаць. Ну, яны часам, вось з-за таго, што іх жыццё такое нервовае, можа быць, і могуць, як нам здаецца, нас пакрыўдзіць. Але паверце, вось гэта ну, наша памылковае такое ўражанне, што яны хочуць нас пакрыўдзіць. І таму, братцы, трэба ехаць усё ж такі ў вёску. Тут такая гармонія, такое вось адзінадушша з прыродай, ведаеце, і абгаварваць людзей не хочацца. Не хочацца заўважаць нейкія дрэнныя ўчынкі ў іх паводзінах. І вот бачыш, што усе цябе падтрымліваюць, а моладзь, якая вось усё ж тут такая моладзь. Ведаеце, ну, пра гэта пагаворым мы крышачку пазней, бо ўжо я занадта многа часу прысвячаю вот гэтай гаворцы. Таму жадаю, каб астатнія дні паста прайшлі цудоўна для ўсіх нас, каб мы з радасцю сустрэлі Божае нараджэнне, Новы год, і каб ува ўсіх былі радасныя мары і мары, каб здзяйсняліся.